Вітаю вас, сябры мае, на маім канале «Казки на канапе». Сёння у нас казка восеньская, кастрычніцкая, таму што ўжо на наступным тыдні мы сустракаем другі месяц восені, кастрычнік. Казка называецца «Вясна у восень». Напісаў яе беларускі класік Уладзімір Караткевіч. І змешчана яна вось у гэтым цудоўным зборніку 12 месяцаў, пра якія я вам ужо казала раней. Калі ласка, слухаем казку. Маленькі Янка цяжка захварэў. Ляжыць увесь чырвоны, нічога не бачыць і не чуе. Нават Аленкі, сястрычкі сваей, не пазнае. І не ведае яна, чаго дактары ў доме, чаго мама плача, калі думае, што ніхто не бачыць яе. А Янку здаецца, шуміць цёмнае мора пад хмарамі. Ад берага адплываюць чорныя караблі і завозяць тут яны некуды ў свет усе ягоныя цацкі. Вось салдацікаў павезлі. Ну, няхай салдацікаў. А нашто яны мішку забіраюць? Заўтра дзень нараджэння, а Янка з ім нават і не пагуляў. Апошняга павезлі мардастага шчанюка. Той вішчыць, цёмны, яму страшна ў моры. «Можа, ты чаго хочаш, сынок?» – спыталася мама. «Сонейка», – сказаў Янка, нават вачэй не расплюшчыў. «Якое там сонейка? Восень, льюць шэрыя дажджы. На клёнах дурное лісце. Дурное, бо даўно яму трэба ўпасці. Ніхто не глядзіць на Аленку». Узяла яна плашчык, да выйшла з хаты ў сад. Сонейка шукаць, браціка ратаваць. У дварэ вецер моршчыць лужыны. Усе птушкі, усе мушкі, усе звяркі пахаваліся. Хто дрыжыць, хто дзесьці сон бачыць. «Сонейка, Сонейка, выйдзі!» – папрасіла Аленка. «Цябе брацік мой кліча». «Сплю», – сказала Сонейка з-за хмар. «Мяне кожны ранак птушкі будзяць, а цяпер іх няма. Хто на поўдзень паляцеў, хто у дупло схаваўся. Нікога я ўжо да вясны не сагрэю. Птушкі, звяркі, мушкі, разбудзіце Сонейка, калі ласка». «Спім, холадна», – адказалі жабкі са дна ракі, грыбы з-пад зямлі і вавёркі з дуплу. «Разбудзіце Сонейка», – папрасіла Аленка. «Брацік мой, Янка, Сонейка хоча». «І я хачу», – сказаў з хмызоў вожык. «Ды што я магу зрабіць?» «Брацікаў шчанюк плача», – сказала дзяўчынка. «І я плачу», – сказаў мокры верабей на галінцы. «Мне холадна, а тут яшчэ вон чорны кот да мяне падбіраецца». «Голасу няма, каб Сонейка абудзіць», – сказаў шчыгол. «Памажыце браціку», – заплакала Аленка. «Ён вас ніколі не крыўдзіў». «Не, крыўдзіў», – грэбліва сказаў чорны кот. «Ён мяне аднойчы за хвост таргануў». І тут абурыўся варабей. «А хто мяне за хвост кубануў? Не ты часам?» «Падумаеш, бяда, за хвост яго аднойчы хлопчык таргануў». «Ён, мабыць, больш не будзе», – сказаў вожык. «І праўда, ніколі ён нас не крыўдзіў», – сказаў шчыгол. «Ён і мне ўзімку сала на акно вешаў», – цюкнула сінічка залатая грудка. «А нам щемак сыпаў», – адгукнуліся шчыглы. «Вядома, дзе адзін шчыгол, там і 10. «Не будзем часу марнаваць», – сказаў заяц з лесу. «Як нам не холадна, а трэба дапамагчы чалавеку». Упаў на зямлю адзін сонечны промень. Гэта Сонейка пацікавілася, што там за веснавы канцэрт. І пайшло. Вылезлі з твані і выплылі з вады вясёлыя жабяняткі. Нясмела крумкнулі. Сонейка і на іх зірнула.
Сонейка, Сонейка, попросила Ленка, глянь на братика моего окенца. Сонейку што? Яно і туды зазірнула. Заблішчэлі шыбы. А пенькі вылезлі з пня зірнуць. Слімак высунуў з хаткі рагатую галаву, а Сонейка заззяла ўжо ў лужыне. І апошняя чапля і бусел перад тым, як ляцець у Афрыку, лавілі на дне лужыны чырвонае сонейка. І пайшло па доме шэсце. Вожык нёс на іголках залатое кляновае лісце. Снегіры неслі ў дзюбах пукі празрыстай чырвонай каліны. Грыбы на палянцы высыпалі ў кола. Гулялі ў пацягушкі-разрывушкі. Чорны кот стаў танцаваць на задніх лапах. Ён быў на гэта вялікі мастак, бо быў не проста кот, а кот вучоны. А на ўсё гэта глядзеў з хмызнякоў алень. А ў яго на рагах сядзелі птушкі і таксама глядзелі. Разгаралася Сонейка і спяшалася з падарункамі да Янкі ў госці. Хто прынёс моркву? Заяц. Хто вясёлыя бурбалкі? Рыбкі. Прынесла вавёрка арэху ў горку, а клюшню прынёс рак. Вось так. І сталі ўсе яны разам з Сонейкам глядзець у акно. «Жыў, жыў, жыў!» – крыкнуў узрадаваны верабей. І тады Аленка пакланілася ім, заплакала з радасці. «Скакалі зайцы, мы вас бегаць навучым, рыбы плаваць навучым, бабры ныраць вас навучым, грыбы расці навучым, вось так». І ўсе разам з Сонейкам сказалі: «Разумнымі вас быць навучым, за дабрыню да ўсіх». Зайшла Аленка ў хату. «Не грукай дзвярамі», – сказала мама, – «Янка заснуў». І Сонейка, бачыш, выглянула. Цяпер усё будзе добра. Аленка сама ведала, што ўсё цяпер будзе добра. І няхай зноў зойдзе Сонейка, зноў змукнуць птушкі, зацярушаць дажджы, затрашчаць маразы. Няхай да самай вясны яна не дасць прапасці тым, хто дапамог яе браціку, Янку. А брацік спаў. І плылі да яго пад Сонейкам, вярталіся светлыя караблі. Везлі назад цацкі, везлі вясёлага мішку, з якім ён будзе гуляць у дзень нараджэння. І ведалі ўсе, што яшчэ 100 дзён нараджэння будзе ў хлопчыка ў жыцці. І радасна вішчаў мардасценькі шчанюк, якога спусцілі з карабля і пусцілі ў пакой. І Аленка ведала, што ніколі, нікому, нават калі будзе сівой бабуляй, яна не раскажа, хто той асенні дзень вярнуў на хвіліну вясну і Сонейка. Вось такая казка пра дабрыню і міласэрнасць. Няхай у вашых душах заўсёды жыве дабро, дабрыня да іншых людзей. Толькі так мы зможам дапамагчы і падтрымаць адзін аднаго. Дзякую вам за ўвагу і яшчэ раз напамінаю, што выйшаў новы зборнік казак 12 месяцаў. І зараз у нас кастрычнік, таму будзем чытаць кастрычніцкія казкі. Дзякую вам, чакаю вас на сваім канале. Казкі на канапе. Усяго найлепшага.